Жыццё і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Ты маё жыццё і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Ты маё жыццё і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Ты маё жыццё і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Хвалі тваёй ласкі, Пане, дзе не пагляджу, усюды ты, любоў твая са мною, Езу, сапраўды. Гэта ты і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Ты маё жыццё і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Ты маё жыццё і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Ты маё жыццё і кожны дзень ты вядзеш мяне, Езу, ты заўсёды для мяне. Хвалі тваёй ласкі, Пане, дзе не пагляджу, усюды ты, любоў твая са мною, Езу, сапраўды. Гэта ты Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, вітаю тебя, Сержук. Вітаю, Іван. У гэтыя дні ўсе каталікі свету рыхтуюцца сустрэць самае галоўнае хрысціянскае свята Вялікдзень. І, канешне ж, мы не застаемся ў баку, і сённяшняя наша сустрэча прысвечана менавіта гэтай падзеі. Ну, гэтае свята чакаюць дзеці, гэтае свята любяць дарослыя, пра яго мы будзем казаць сёння на працягу гадзіны. Ну, зараз мы пачнем з афішы, потым павернемся ў студыю і даведаемся пра Вялікдзень усё. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Відьбічі». 26 марта Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль «Город клоуна Пика» в постановке Михаила Климчука.
Зрителей ожидает зрелищная театрально-цирковая фантазия о приключениях одинокого, но не унывающего клоуна Пика, талант и оптимизм которого помогают ему создать не просто новый цирк, а целый новый город и найти новых преданных друзей. Начало спектакля в 11:00. Витебская областная филармония представляет музыкально-игровую программу «Давайте поиграем в цирк». Концертная программа в игровой форме познакомит юных слушателей с яркой и волшебной жизнью артистов цирка, которые демонстрируют силу, ловкость, мастерство и смелость. Солисты филармонии создадут уникальное цирковое представление с музыкальными загадками, веселыми аттракционами, фокусами и акробатическими номерами. Начало в 11:00. Витебская областная научно-техническая библиотека по адресу Пушкина, 6 приглашает на открытую лекцию «Механизмы памяти». Посетителей ждет лекция о нейрофизиологии, клеточных механизмах памяти, а также об искусстве эффективного запоминания больших объемов информации. Все желающие смогут проверить свою память и освоить несколько мнематических правил. Начало лекции в 13:00. Витебский краеведческий музей представляет выставку авторской куклы «Госпожа кукла. Зазеркалье». На выставке будут представлены куклы и мягкие игрушки из всевозможных материалов, выполненные в разных техниках и относящиеся к разным стилям и эпохам. А изюминкой выставки станет коллекция винтажных игрушек, игр и кукол 60-80-х годов 20 века, способная разбудить теплые воспоминания о детстве. Начало выставки в 10:00. В Центре современного искусства проходит выставка творческого объединения «Март. Игры разума». Плодотворный союз витебских художников Сергея Сотникова, Олега Захаревича, Елены Гуриной, Владимира Концедайлова и многих других уже 11 лет представляет свои работы в жанрах абстракционизма, кубизма, импрессионизма и постмодернизма, играя с сознанием зрителя, вызывая у него калейдоскоп противоречивых чувств. Начало в 10:00. Художественный музей представляет выставку живописи Романа Заслонова. Картины художника «Гимн женщине». Сказочные импровизации рассказывают зрителю о жизни некой рыжеволосой красавицы. Карнавал красок, отстраненность и женственность. Работы автора показывают жизнь его героинь во всем многообразии их театральных ролей. Начало выставки в 10:00. Народный театр-студия современной хореографии Дианы Юрченко выступит на сцене концертного зала «Витебск» с программой «Времена года». Вопреки законам природы, по сцене концертного зала пронесется снежный вихрь января, прошелестит задумчиво-романтичный сентябрь, а концептуальный ноябрь возвестит о приближении зимы. Контрастные элементы сольются воедино, и перед зрителями предстанет мир, где безраздельно царствует танец и любовь. Начало в 18:00. Индустриальный лофт «Дитрих» представляет концерт фолк-панк группы «Дитюки». Музыканты выступят с презентацией нового альбома «Реха», включающего в себя исторические песни наряду с веселыми сатирическими треками. Песни из нового альбома соединили в себе мотивы ирландской музыки, панк-рока и музыки кантри. Начало концерта в 18:00. 27 марта Витебская областная филармония приглашает на образовательно-развлекательный спектакль «Волшебная школа Мадагаскара». Сказочные герои спектакля и ростовые куклы из мультфильма «Мадагаскар» разыграют для юных зрителей самые неожиданные ситуации. Яркое зрелищное представление порадует и детей, и взрослых. Начало в 11:00. Витебский областной музей Героя Советского Союза Миная Шмырева представляет проект «Каникулы в музее». Детей и взрослых ждут квест-игры «Партизанские секреты» и «Партизанская тропа», а также игры и конкурсы в парке музея. Начало игровых экскурсий в 12:00, 14:00 и 15:30. Музыкальная гостиная приглашает на выставку молодых художников Витебска «Жизнь». Она ведь так необъяснима. По словам участников проекта, художников Игоря Сидорова, Дмитрия Зубова и дебютанта выставки художника, выступающего под псевдонимом «Алекс», за вечными темами не стоит ходить далеко. Они рядом. Стоит остановиться, оглянуться вокруг, и увидишь красоту и гармонию во всем. Начало в 10:00. Центр современного искусства представляет персональную выставку Саши Варфоломеевой «Интроверт». Фотовыставка с мотивами графики обыгрывает эмоции и переживания человека, направляющего свое внимание на внутренний мир и созерцающего окружающую действительность как бы со стороны. Начало выставки в 10:00. В Витебском художественном музее проходит выставка живописи и декоративно-прикладного искусства витебских художниц «Знакомые незнакомки».
Желая подчеркнуть стремление женской натуры к гармонии и созданию прекрасного, известные зрители-художницы представят 44 художественных произведения, созданных в нехарактерных для своего творчества жанрах искусства, среди которых живописные и графические работы, художественный текстиль, ткачество и керамика. Выставка работает с 10:00. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку мужской, женской и детской одежды и аксессуаров 40-х-70-х годов 20 века «Мода из комода». Посетителей музея ждет не только знакомство с модными тенденциями тех лет, общими для всей советской страны, но и с особенностями витебской моды, а также возможность побывать на фабриках легкой промышленности, в ателье инт-пошива и в домашних мастерских витебских модниц. Начало выставки в 10:00. Художественная галерея «Стена» представляет выставку московского художника Сергея Радюка «Дамы прилетели» или «Романтический авантюризм». Родоначальник джазового направления в живописи, рожденного импровизацией художника без подготовительных эскизов на холсте, автор работает в разных стилях, демонстрируя весь диапазон своего таланта. Начало в 11:00. Арт-паб «Торвальд» представляет акустический концерт Паши Грина. Музыканту под силу сделать мир невозможно прекрасным и атмосферным в каждой своей песне. Это тонкое пространство чувств, размышлений и фантазий. Паша Грин – исполнитель и автор музыки, которую можно не просто слушать, а вдыхать. Начало концерта в 17:00. 28 марта Витебская областная филармония представит концерт органной музыки «Маски и лица». Лауреаты международных конкурсов, органистка Мария Макаренко и флейтист Станислав Ярошевский исполнят произведения Вивальди, Босси, Элгара, Бричальди и многих других. Начало концерта в 18:30. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видьбичи». Яшчэ раз добрый вечар, шановнае гаспадарства. Мы нагадваем, што наша сустрэча прымеркавана да свята Вялікадня, і ўжо стала добрай традыцыяй, што калі адбываюцца нейкія каталіцкія святы, ў нашу студыю завітвае ксёндз біскуп Олег Буткевіч. Добрый вечар, Олег. Добрый вечар. Рады зноў з вами сустрэцца. І мы сустракаліся, калі было свята Раства Христова, зараз Вялікдзень, Пасха. І пачнем адразу, думаю, з успамінаў з вашых. Вашыя першыя ўспаміны пра Вялікдзень, якія з дзяцінства у вас захаваліся? Першае, што усплывае ў памяці ў сувязі з гэтым святам, касцёл напоўнены людзьмі. Вядома, тады яшчэ маленькаму чалавеку гэта здавалася як вялікі акіян, да, які ты трапіў, да, і вось штосьці цудоўнае, надзвычайнае вакол цябе адбываецца. Ну і другая такая рэч, звязаная з гэтым святам, гэта рэзурукцыйная працэсія раніцай, на якую, вядома, трэба зрабіць было высілак, каб устаць раней. Гэта нейкі абыход, так? Так, і гэта крэсны ход, крыжовыя. Шэсце такое. Шэсце, да, вакол касцёла, хрыстычная працэсія. Ось, на знак уваскрасення. Да, такое святкаванне, такі кульмінацыйны момант, які падкрэслівае перамогу Езуса Хрыста, які застаецца, ёсць побач з намі і які вядзе, ось это сімвалічна, это дарога, якая паказвае шлях да Божага валадарства. Уваскрослым Хрыстом. Ну, давайте тады больш падрабязней пра гэта свята зараз пагаворым, таму што яно цікава, і я думаю, не шмат людзей, напрыклад, тыя, хто сталыя вернікі, яны, канешне, ведаюць, але будзе цікава людзям даведацца больш падрабязна. Вось зараз адбываецца святы пасхальны трыдум. Вось што гэта такое? Вялікі чацвер, я ведаю, Вялікая пятніца, гэта ўсё складае гэты святы пасхальны трыдум. Вялікая субота. Кульмінацыяй гэтага свята з'яўляецца пасхальная вігілія, так званая. Гэта ўжо ў ноч суботы на нядзелю. У ноч субота на нядзелю паводле традыцыі, якую мы знаходзім у Святым Пісанні, што Христос воскрос на трэці дзень. У ноч адбылася гэтая вялікая падзея у воскресенні Езуса Христа.
І таким адным з такіх знакаў сімвалу, да, які знаходзім па сённяшні дзень, які з'яўляецца такім немым сведкай гэтых падзей, з'яўляецца магіла, пустая па сённяшні дзень магіла Езуса Хрыста, якая вось была там першым сведкам гэта вялікага цуду перамогі Хрыста над грахом і смерцю. Калі казаць пра гэтае свята Пасхі, само гэтае свята не з'яўляецца вынаходніцтвам хрысціянства, бо ведаем, што гэтая было яшчэ традыцыя... да хрысціянства. Так, бо паколькі хрысціянства выйшла з юдаізму, Христос, які быў адным паводле свайго людскога пачатку, да, адным з прадстаўнікоў абранага габрэйскага народа, які ў сваёй традыцыі ўжо меў гэтае свята, якое адлюстроўвала адну з тых важных падзей у яго гісторыі, гэта вызваленне з егіпецкай няволі. І фактычна тая сімволіка, якая часткова перайшла і на хрысціянскае свята, яна датычылася вось той падзеі, калі пад кіраўніцтвам па волі Божай народ праз вялікія цуды, якія здзейсняліся ў егіпецкай зямлі, атрымаў гэтую вялікую ласку вызвалення з няволі, вядома, ў той час той фізічнай, палітычнай, можам так сказаць. І гэтае свята ўжо ў хрысціянскім вымярэнні яно набывае такога значэння ўжо больш духоўнага, бо Христос, перамогу якога, зрэшты, той самы абраны народ не зразумеў, яго місію ад пачатку, да, чакалі, вядома, і бачылі ў ім нават таго чаканага месію. Збаўцу, ось, але спадзяваліся ад яго вызвалення перадусім палітычнага. Христос даваў зразумець, думаю, што яго місія крыху больш вышэйшая, больш шырокая, бо ён прыйшоў вызваліць чалавека ад таго першага і галоўнага яго ворага, ад з-пад улады злога духа і ад смерці, якая, на жаль, запанавала пасля пападання чалавеку ў першародны грэх. Вось, калі коротка, вось гэта значэнне той Пасхі, якую мы перажываем як хрысціяне, Пасхі, якую здзейсніў Божы Сын, прыйшоўшы ў гэты свет і дазволіўшы, добравольна паддаўшыся гэтым пакутам, цяжкім пакутам, які якраз мы сёння і ўзгадуем у Вялікую Пятніцу, і якія прывялі, вядома, да яго смерці. Да, так як чалавек, ён прайшоў праз браму смерці, але сваёй уласнай смерцю перамог нашу смерць, вярнуўся да жыцця, і што стала для нас вось гэтым першым пунктам, момантам, на якім мы абапіраем нашу веру у воскрослага Хрыста. А якія засталіся яшчэ нейкія старадаўнія абрады вось па пасхальнай вігіліі? В першую чаргу тое, што датычыцца хрысціянскай веры, да, гэта ўсё адлюстроўваюць гэтыя падзеі у пэўнай сімволіцы, адлюстроўвае літургія. Літургія якраз і значэнне гэтага трыдуму пасхальнага, да, яно як бы паказвае тыя моманты, звязаныя з тымі пасхальнымі падзеямі Езуса Хрыста, якія распачыналіся менавіта з апошняй вячэры, або тайнай вячэры, які называюць, той момант таксама важны у хрысціянскім жыцці, момант, калі Христос, прадбачыўшы сваю крыжовую пакуту, устанавіў сакрамент таінства свайго цела і крыві, а вось на чым грунтуецца, скажам так, і сакраментальнае жыццё у каталіцкім, таксама у праваслаўнай царкве, у каталіцкім касцеле. Вось гэта тое, што звязана з сакраментамі паяднання, пакаяння і таксама сакраментамі эўхарыстыі. Вось. І праз тыя падзеі, якія ўжо пазней адбываліся пасля гэтага, гэта арышт Езуса Хрыста у аліўным садзе, дзе яны паводле звычаю маліліся, дзе ён маліўся разам са сваімі апосталамі. Ось, ну і тое, што пазней было вельмі, дарэчы, добра адлюстравана, скажам, што немалаважна для сучаснага чалавека, да, убачыць на ўласныя вочы, то, што было адлюстравана ў гэтым фільме Мела Гібсона, да, «Страсці Христовы», той момант якраз з яго малітвы ў алейным садзе па хвіліну ў воскресення Езуса Христа. Вось усё гэта, скажам так, перажываецца ў літургіі касцёла, які ў сваіх знаках як бы захоўвае гэты момант, керygмат, можам так сказаць, які звязаны з жыццём Езуса Хрыста і з гэтай вялікай яго падзеі, перамогі над злом, перамогі над грахом і над смерцю чалавека.
Ну, гэта дух духам, але мы таксама бачым на нашым стале і велікодныя чырвоныя яйкі, так? Давайте звернемся да таго, якія традыцыйныя велікодныя стравы, заўжды мы вас і на Раство, да, якія стравы, і на Вялікдзень абавязкова ж таксама. Якія стравы можна і трэба асвячаць? Я да таго, што часам людзі нясуць асвячаць, ну, быццам бы ўсю лядоўню, ўсё, што было, адразу ўсё, і крупы, і мяса, і яйкі, і масла, і соль, і ўсё гэта ў такой вялікай колькасці, таму, можа, крыху дапамажыце нам, патлумачце, што трэба, што можна, і якой колькасці ўсё ж такі разумна, каб гэта рабіць? Тое, што датычыцца ежы, якая сапраўды асвячаецца з нагоды велікоднага свята, в першую чаргу трэба мець на ўвазе, што не з'яўляецца першапачатковай рэччу ва ўсім гэтым, хоць нясе ў сабе пэўную таксама сімволіку. Зрэшты, як ведаем са Святога Пісання, Божае валадарства, аб якім неаднойчы узгадваў Езус Христос, навучаючы аб тым, што яно зашто ўжо пачынаецца тут у гэтым свеце, у Божым валадарстве гэта будзе банкет, вячэра, прыём, стол, за якім маюць засесці ўсе запрошаныя, ўсе тыя, хто атрымаюць гэтую ласку воскресення. Таму сённяшняе святкаванне пры стале таксама мае сваё сімвалічнае значэнне. Вось, ну і таму адбываецца асвячэнне гэтых страваў. Дарэчы, калі зрабіць якусь у гісторыю, зноў тыя ж самыя велікодныя стравы, яны нагадваюць пра вобразы, якія папярэджвалі гэтую падзею. Той самае пасхальнае ягнё, альбо мяса, якое сімвалізуе тое ягняце, якое было прадпісана для габрэяў у спажыванні перад іх выйсцем яшчэ з егіпецкай няволі. Яйка, знакамітае, першую чаргу, якое сімвалізуе свята Пасхі, таксама мае сваю сімволіку, прыгажосць размаляванага пісанкі, так званай. Гэта прыгажосць таго будучага жыцця, вечнага жыцця, якое нам рыхтуе Езус Христос. Ну і яшчэ адзін момант, вось гэтая скарупка, гэтая яйка, яна сімвалізуе магілу, якая пасля прыю воскресення Езуса Христа гэты камень быў адвалены, і з яго выйшла новае жыццё. Само сімвол яйка нагадвае нам новае жыццё. І зразумела, што асвячэнне гэтых страў з'яўляецца справай Божай, бо спажыванне гэтай ежы, это таксама, так як гэта было яшчэ падказана габрэям, гэта справа, якая датычыцца суадносіну таксама з Богом, які корміць усё жывое, які дае пасілак. І вось гэта важная рэч, аб якой трэба заўсёды памятаць, тое, што маем на стале, зрэшты не толькі ўсё, што маем у нашым жыцці, з'яўляецца Божым дарам. І асвячэнне гэтых Божых дароў павінна нас схіляць да той удзячнасці, нагадваючы аб тым, што мы не толькі тое, што маем на вігілійным стале, але кожнага дня на нашых сталах з'яўляецца Божым дарам. А вось, прабачце, а вось гэты сімвал Пасхі, вось гэтыя яйкі, яны могуць быць толькі чырвонага колеру, ці іх можна пакрасіць, распісаць? Ну, зараз яны там і зялёныя, і жоўтыя, і блакітныя. Ці можа гэта быць? Таму што, як вы адказалі, гэта сімвал. Ці можна яго мяняць? Сімвал прыгажосці, таму ўсё тое, што можа і з'яўляецца прыгожымі, заўсёды будзе адлюстроўваць прыгажосць. Ну, вядома, што абмежавана, недасканала, але будзе знакам той прыгажосці вечнага жыцця, на якое спадзяемся і да якога ідзем. А вось гэтыя яйкі потым, ну вось яны павінны быць на стале, ці імі абменьваюцца, іх дараць, з імі гуляюць нават? Ну, канешне, пабіцца, як жа. Традыцыя, так. Справа святая. На велікоднае свята адна з тых рэчаў, якой абменьваецца, якой віншуюць адзін аднаго. І нават пры стале дзеляцца таксама яйкам, так як мы ўзгадвалі падчас Божага нараджэння, каталіцкай традыцыі, так званы аплатак, дзеленне хлебам. Таксама дзеленне яйкам — гэта жаданне гэтага вечнага жыцця, шчаслівага жыцця з Богом. Далучыцца да новага жыцця, якое нам дае Езус Христос падчас гэтых святаў. Ну і суадносна дзеля гэтага і соль трэба несці, так? Таму што соль, я так, наколькі ведаю, таксама надаецца вялікае значэнне. Свая сімволіка, і аб чым кажа Святое Пісанне. Зрэшты, Езус пра гэта нагадваў, кажучы сваім апосталам і вучням: вы соль зямлі. Рэчыва, якое здольнае захаваць ад сапсаванасці. Асвечаная соль, яна таксама павінна нагадваць, што кожны хрысціянін, які прыняў, зноў жа гэта звязана з сімволікай Пасхі, наш хрост,
Да? Гэта акунанне ў смерць Езуса Хрыста, вяртанне ўжо да жыцця у вобразе новага чалавека. Вось. І кожны хрысціянін мае быць такой соллю зямлі, якая захоўвае гэты свет ад сапсаванасці. Вось той абавязак, про які сёння веруючыя людзі ў Хрыста павінны сабе памятаць. Ось. І таму, яшчэ раз вяртаючыся да асвячэння страваў, для нас, для такога сярэднестатыстычнага, да, крыху негатыўнага таго слова значэння хрысціяніна, да, дзе мае важнае значэнне асвячэнне вады, страваў і так далей, яно мае сваё значэнне, але не першапачатковае. Гэта павінна быць вынікам той веры, якую чалавек мае ў сваім сэрцы. Галоўнае, зноў-такі, як мы казалі на раство, галоўнае тое, што ў душы, а не тое, што на стале, што мы сувязь з Богом, да, калі для мяне гэтыя знакі, яны з'яўляюцца сапраўды выразам майго паяднання з Богом, да, маёй перамены майго сэрца, паяднання з іншым чалавекам, прабачэння, тады гэта ўсё будзе мець адпаведнае месца. Будзе сапраўды дапамагаць чалавеку святкаваць гэтую падзею ўжо як па-сапраўднаму у якасці хрысціяніна. Ну, калі мы ўжо закранули абрады, таксама хацеў даведацца пра абрад амывання ног на Вялікі Чацвер. Вось учора. Што гэта за абрад такі? Адзін з момантаў, на які звяртае ўвагу евангеліст Ян, тое, што адбылося падчас апошняй вячэры, Христос гэтым абрадам хацеў падкрэсліць яшчэ важную рэч, з якой навучаў, гэта служэнне. Хрыста апосталы, зразумела, успрымалі як свайго настаўніка, як месію, больш таго. Ось, і ён паказаў, што сярод іх, гэта падкрэсліў, знаходзіцца як той, хто служыць. Навучаючы такім чынам, даючы прыклад, каб чалавек у сваім жыцці меў настолькі пакоры смірення служыць іншаму чалавеку. І так як геніальна, зрэшты, ўсё тое, што рабіў сам Христос, ён не толькі навучаў, ён даваў прыклад, паказваў знакі. І вось гэты момант, это былі там у яго жыцці не толькі словы, зрэшты, не толькі сам гэты абрад, ён як бы прадказваў, гэта быў першы крок яго пакуты. Да, бо тое, што ён здзейсніў для чалавека, перадусім кульмінацыяй была яго крыжовая пакута, смерць на крыжы. Гэта было яго прыніжэнне перад чалавекам, дабравольнае прыніжэнне, як ён сам казаў, што ніхто не можа забраць яму жыццё, ён сам яго аддае. І такім бачным знакам, да, ось служэння адзін аднаму быў абрад абмывання ног. І ведаем, што Пётр нават на пачатку спрабаваў супрацівіцца гэтаму, да, не хапіла ў першы момант яму такога смірення, што не будзеш мне абмываць маіх ног. Тады кажа Езус, што не будзеш тады мець удзелу разам са мной. А вось у тым, што датычыцца традыцыі, я знайшоў у інтэрнэце, што ў розных странах традыцыя адрозніваюцца, канешне. Дзесьці перапранаюцца, дзесьці гуляюць у гульні. А ў Беларусі ёсць нешта асаблівае, нешта наша, нейкая традыцыя, якая здесь з'явілася і полюбілася. Колькі памятаю са свайго дзяцінства, таксама былі тыя моманты, калі, збіраючыся ў групкі, ходзілася ад дома да дому, да, віншуючы жыхароў з гэтым святам Вялікадня. Ну, і зноў ж у адказ атрымліваючы тыя падарункі ў выглядзе таксама яйкі, цукерак. Вось, гэта была такая традыцыя, якая зноў ж павінна была вясенняе калядаванне. Падкрэсліць, так, у пэўным значэнні. І таксама ў гэтым была свая глыбокая думка, бо свята, якое перажываем, скажем так, як хрысціяне ў касцеле дома паміж роднымі, яно не абмяжоўваецца толькі маёй асабістай справай, што гэта не толькі моя рэч, это свята, зрэшты, якое датычыцца кожнага чалавека. Нават не гледзячы на яго веры, вызнанні, Христос памёр, каб збавіць кожнага чалавека. Ось, не толькі хрысціяніна. Ось, і таму падзяліцца гэтай радасцю, гэта абсалютна натуральная рэч, каб яе не захаваць толькі для сябе. Зрэшты, гэта ўжо адлюстроўвае той момант, які перажылі апосталы ўжо крыху пазней, у дзень Пяцідзясятніцы, калі атрымалі дар Духа Святога. Ось, і замест таго страху, якім прыбывалі яшчэ да таго моманту перад габрэямі, які, вядома, не прынялі Хрыста, да, пераследавалі тых, хто вызнаваў яго веру, ось, пазбыліся гэтага страху. Ось, це таксама пэўны знак таго, што хрысціянін павінен мець адвагу вызнаць сваю веру, падзяліцца той радасцю, перадусім, якую ён сам мае
поверыўшы ў Езуса Христа. Ну, вы казалі пра спасланне Святога Духа. У нас таксама на стале стаіць свечачка. Свечка, так. Па ўсіх нормах пажарнай бяспекі. Дарэчы, увогуле, агню надаецца зноў-такі вялікая ўвага ў хрысціянстве. І вось гэта і спасланне Святога Духа, гэта зноў, калі язычкі такога агню пламені сышлі. Вось чаму такая ўвага нададзена агню? Увогуле, благословленне агнём, так? Вось гэта сімволіка яго якая? Тое, што датычыцца вігіліі пасхальнай, што распачынаецца фактычна святкаванне Воскресення Езуса Христа, гэта тут першы момант асвячэння агню. Чаму агонь сімвал самога Езуса Христа, які казаў: я ёсць святлом гэтага свету. Я прыйшоў кінуць агонь на зямлю, як жа жадаю, каб ён ужо разгарэўся, як казаў пра гэта сам Езус Христос. Агонь, які сімвалізуе таксама моц любові Бога да чалавека. Любоў, якая здольная спаліць усялякае зло, ўсё тое, што перашкаджае чалавеку, нішчыць ягонае жыццё. І вось сімвалам гэтай любові з'яўляецца агонь, свечка, вось пасхал, які асвячаецца, які зноў жа сімвалізуе самога Езуса Христа, то есть святло, якое нясе сваёй навукай, і святло, якое нясе праз тую ласку, якую выслужыў для нас на крыжы. Ну і пазней тая самая сімволіка спадарожнічала з пасланнем Святого Духа. Калі на апосталаў сышлі гэтыя агнявыя языкі, спачалі на кожным з апосталаў, і для іх гэта быў знак атрымання гэтага духа, які ўжо пазней дзейнічаў і праз дар моваў, перадусім праз той дар адвагі, яны ўжо не баяліся не толькі ў гэты момант, але пазней пераследу. Да гэтага больш падрабязна яшчэ вернемся. Давайте зараз паглядзім невялічкі сюжэт пра тое, як святкавалі Вялікдзень у мінулым годзе ў вашым касцёле. На пачатку святой імшы біскуп Олег асвяціў агонь, ад якога запаліў пасхал велікодную свечку. Яна сімвалізуе нам Езуса Христа, які з'яўляецца святлом, сонцам на нашай жыццёвай дарозе. Пасля ўрачыстага спеву экзультэта вернікі выслухалі Божае слова. Дарагія Біскуп Олег Буткевіч прамовіў казанне да вернікаў. Іерарх нагадаў, што хрысціянская вера мацуецца на ісціне пра ўваскрэсенне Езуса Христа. Ён заклікаў прысутных адчыніць дзверы свайго жыцця Хрысту і быць яго сапраўднымі вучнямі. Каб наноў свае сэрцы раз'ясніць гэтым Божым святлом. Падчас літургіі пасхальнай вігіліі біскуп Олег асвяціў ваду і заклікаў вернікаў аднавіць свае абяцанні Хрысту. З запаленымі свечкамі ў руках прысутныя адказвалі на пытанні біскупа і вызнавалі сваю веру. Выракаешся сатаны галоўнай прычыны граху. Пастар дыяцэзіі акрапіў святой вадой усіх вернікаў на ўспамін іх уласнага хросту. Кульмінацыя кожнай святой імшы – гэта з'яўленне на алтары цела і крыві Хрыста. У малітоўнай еднасці з прысутнымі святарамі біскуп прамовіў словы кансекрацыі. Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Напрыканцы пасхальнай вігіліі біскуп Олег Буткевіч асвяціў стравы на велікодны стол, жадаючы вернікам радаснага святкавання ўваскрэсення Езуса Христа. Любое свята напаўняе чалавека радасцю і супакоем, асабліва калі гэтае свята рэлігійнае. Свята Вялікадня мае вялікае значэнне для кожнага верніка, таму што дае надзею на вечнае жыццё. Няхай жа гэтая вера і гэтая надзея дапамагаюць нам быць сапраўднымі сведкамі Хрыстовага ўваскрэсення.
такое прыгожае свята. Мы маем жаданне паведаміць нашым тэлегледачам, што наша тэлерадыёкампанія «Віцебск» будзе рабіць прамую трансляцыю з касцёла о 21 гадзіне. Так? Прамую трансляцыю пасхальнай вігіліі. Таму раім... Так, адразу пасля усіх бытавых нейкіх справаў можна ўвечары паглядзець будзе прамую трансляцыю. Так, у суботу 21 гадзіну і 27 сакавіка ў паўторы ў 10 гадзін раніцай. Так, а мы вяртаемся да нашай тэмы наконт спаслання Святога Духу. Тое, што дало апосталам і ўвогуле чалавецтву адсутнасць нейкай боязі, так? Адсутнасць боязі і наданне адвагі. Але зараз, вось мы ўжо папярэдне з вамі размаўлялі, зараз чалавек амаль здзекуецца з прыроды, да, і няма ніякага ні страху, няма ні страху, ні боязі, але і адказнасці няма за дзеянне, што зараз адбываецца ў нас на планеце. Вось як з гэтым змагацца? Вы казалі, што і не толькі з прыроды, што ўвогуле так паміж людзьмі зараз напружанне такое існуе. Увогуле падыход чалавека да самога сябе, да свайго жыцця, да свайго бліжняга, у тым таксама і да прыроды, ён грунтуецца на светапоглядзе. Хрысціянства дае вельмі канкрэтнае і лагічнае тлумачэнне таго, кім ёсць чалавек, чаму ён прыходзіць у гэты свет, да, дзеля чаго ён створаны, і ў тым, якое значэнне яго жыцці мае прырода. І таму для мяне асабіста, напэўна, гэта ўжо для веруючага чалавека выйсцем, да, з гэтай сітуацыі, не толькі ўсіх іншых недарэчнасцяў у жыцці чалавека, ну, перадусім прыняцце гэтай праўды пра самога сябе, якую мы знаходзім у веры, у хрысціянстве. Зрэшты, не толькі, да, кожная монатэістычная рэлігія, да, яна кажа нам пра тое, што свет створаны, з'яўляецца стварэннем, так як чалавек у ім. Адсюль вынікае не толькі абавязак клопату пра гэтае стварэнне, гэты свет, які належыць не толькі да нас сёння, да, бо што гэта тая калыска, да, у якую мы ўваходзім, якой карысталіся людзі перад намі, перадалі нам гэты свет. Вось, і нашым абавязкам ёсць захаваць яго для іншых пакаленняў. І разам з тым вера, ну, дапамагае нам памятаць пра адказнасць, якую нясем. Зноў ж, не толькі перад тымі людзьмі, якія будуць жыць пасля нас, але, ну, рэшце-рэшт, перад Богом, да, які нам даручае гэты свет не як мэту нашага існавання. Вось гэта таксама частая памылка, якая сёння сустракаецца, да, бо чалавеку хочацца паспрабаваць усяго, што рэшце-рэшт немагчыма, да, бо мы вельмі абмежаваныя людзі. Вось, і, на жаль, карыстаючыся гэтым светам, мы яго часта проста псуем. Псуем не толькі гэты навакольны свет, псуем сваё ўласнае жыццё, жыццё іншага чалавека. Ось. І зноў жа гэта вынікае з таго, што вельмі часта не задумваемся аб тым і не шукаем той праўды пра тое, хто я такі, дзеля чаго я жыву ў гэтым свеце, з якой мэтай я сюды ў гэты свет прыйшоў. Можа, з гэтымі пытаннямі трэба адразу дзень пачынаць? Напэўна. Прачнуўся і што добрага я зраблю сёння? Да, так як... Рабіць такі план добрых справаў. Барон Мюнхгаузен, да, чаго дня. Здзейсніць подвиг. Здзейсніць подвиг. І сапраўды, бо зрабіць штосьці добрае, гэта здзейсніць подвиг для чалавека і перадусім падумаць аб тым, што маім абавязкам ёсць учыніць нейкае дабро ў гэтым свеце. Для іншага чалавека. Вось тое, што аб чым, зноў ж вяртаючыся да велікоднага свята, Езус памірае дзеля таго, каб прынесці свабоду чалавеку. Ось, свабоду, якая не можа, альбо якую мы якраз і губляем праз неўласцівае карыстанне гэтым светам. Да, залежнасць, ад якой сёння столькі людзей церпіць, да, наша балючая тэма, да, алкагалізму, напрыклад, у нашым грамадстве, наркотыкі, якія ўсё больш паглынаюць, скажам так, маладых людзей. І вось менавіта вынікае вельмі часта з недахопу гэтага пытання, якое ставім сабе адносна свайго асабістага жыцця. Не шукаем той праўды. Я думаю, ну, кожны сёння мае нейкі свой светапогляд. Зноў ж, памылка, шукаючы нейкай свабоды, вызвалення, мы не разумеючы, чым ёсць сапраўдная свабода, трапляем у тую ці іншую залежнасць. Ну, псуем, зноў ж кажу, псуем і сваё асабістае жыццё, і жыццё іншага чалавека. Уласнаручна. Уласнаручна, вось, менавіта. І вера, хрысціянства дае вельмі выразныя адказы на гэтае пытанне. І больш таго, не толькі дае адказы, дапамагае, бо мы маем тут не толькі верым у тое, што Христос уваскрос, мы верым у тое, што Ён прыбывае з намі. Так як казаў, я застаюся з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку, і вера
открывае нам шлях да Бога, уже тут на зямлі. Божае валадарства, вечнае жыццё — это не тое, чаго мы толькі чакаем у будучым свеце, оно будуецца ўжо тут. Божае валадарства у вас ёсць, як кажа апостол Павел. Вось, і мы яго павінны паспрабаваць пачаць будаваць тут ужо ў гэтым свеце. З Божай, вядома, з Божай дапамогай. Я вось думаю, што калі закранулі тэму вось гэты алкагалізм, наркотыкі, і на прыкладзе Мосара, яшчэ калі там быў Йозеф Булька, так, то гэта вельмі ўдалы і добры прыклад, як можна з гэтым змагацца. І я думаю, што жыхары гэтай вёскі не толькі, для іх гэта таксама гэтая хвароба, якую яны пераадолелі, гэта невялічкае такое ўваскрасенне для іх саміх. Вось гэты прыклад, ён натхняе, ён мае нейкі працяг. Не толькі ў Моцары, а ў наступных так прыходах, вёсках, гарадах. Трэба зазначыць, што там, дзе адбываецца душпастырства, дзе чалавек шукае Бога, ён адначасова знаходзіць таксама і сэнс у цвярозым жыцці. І Моцар — гэта адзін з такіх прыкладаў, дзе, скажам, гэта было больш, на гэта асаблівым чынам быў пакладзены акцэнт. Але там, дзе жыве веруючы чалавек, там заўсёды будзе і цвярозасць, не толькі цвярозасць, будзе павага да іншага чалавека, будзе павага да жыцця ўвогуле, толькі зачатага жыцця, ад самага яго пачатку да старасці. Ось, там будзе супакой, там будзе здольнасць да прымірэння, да прабачэння. Ось, і нібы проста рэч вера, якую мы не бачым, знешне не можам да яе дакрануцца, яна сябе праяўляе такім чынам. Праз годнае жыццё, проста нармальнае годнае жыццё чалавека. У радасці, не толькі ў смутку, дзе, вядома, кажам зараз у часе трыдуму пра цярпенне, пра крыж, пра пакуту. Але гэтыя моманты даюць нам толькі тлумачэнне тых нашых асабістых пакутаў, паказваюць сэнс гэтага цярпення. А гэта вядзе, ўрэшце рэшт, да зразумення таго, што са мной адбываецца ў жыцці, і дазваляе проста жыць у радасці чалавеку. І ўсё ж такі, вось заўтра, паслязаўтра, увесь тыдзень гэта святы. Ну вось тое, як вы сустракаеце нядзелю на пасадзе, мы ўсе ведаем, нашы тэлегледачы побачаць нават у прамым эфіры, як гэта будзе адбывацца. О 21-й гадзіне. Так. А нават потым, як вы святкуеце? Вось вы прачынаецеся ў нядзелю, ходзіце ў госці, застаецеся дома, я не ведаю, віншуеце блізкіх. Вось як адбываецца потым ваш дзень наступны? Кожны выходны дзень, нядзеля, тым больш да святкавання, якое вельмі канкрэтна заахвочвае нават Святое Пісанне, это дзень, калі не павінна быць смутку. Нагода, каб сустрэцца з блізкімі роднымі, з сябрамі, пайсці дзесьці таксама альбо ў госці, альбо дзесьці нават на прыроду. Альбо прыняць людзей, сабрацца так вось на прыродзе. Так як і беда падзелена паміж людзьмі, вядома, беда яна памяншаецца, а радасць падзелена паміж бліжнімі, яна павялічваецца. І таму ёсць вельмі шмат спосабаў, калі можна менавіта так карысна і ў радасці правесці гэты дзень. Зазначаю, што менавіта святкаванне, па-божаму святкаванне, чаму у нас, на жаль, людзі часта дзівяцца, што можна нават, будучы цвярозым, можна сабе радавацца жыццю. Можна радавацца жыццю, і сапраўды так ёсць, бо вера, ласка, Божае благаславенства, яно дае чалавеку магчымасць цяжка вытлумачальную радасць, унутраную радасць, аб якой зрэшты казаў Езус, што яе ніхто не можа забраць чалавеку. А гэтая радасць, яна ўжо знаходзіць сваё выйсце, спосаб, якім чынам яе перажыць. І ўсё ж такі, вы запрашаеце гасцей, ці госці самі больш напрашваюцца? Гэта па-рознаму. Часам бывае так, што запрашаю. Альбо, калі ёсць такая нагода, хтосьці запрашае, таксама еду да тых людзей у госці.
Не, ну гэта, канешне, прыемна. І прыняць гасцей, і схадзіць у госці. Напэўна. Ну, калі вось гэтыя святы вялікія, і Раство, і Вялікдзень, звычайны чалавек пачынае больш задумвацца там пра душу сваю, так, і становіцца больш лагодны, добры, вось. І адзін з галоўных запаветаў — гэта любоў да бліжняга. Але гэта свята прайшло, і зноў пачынаюцца вось гэтыя будні. Як зноў-такі мы ўжо, калі размаўлялі пра Раство, пра гэта казалі, але як захаваць вось гэты стан любові да бліжняга? Нелёгкае пытанне, бо гэта тая рэч, над якой фактычна чалавек працуе ўсё сваё жыццё. Свята Пасхі, яно не адбываецца вось сёння на заўтра, да? Ведаем, што гэту вялікую падзею папярэджвае час посту, калі чалавек вось менавіта гэта той перыяд, калі ён павінен папрацаваць над тым, каб выпрацаваць у сабе вось тую здольнасць, да? Жыць у згодзе з іншым чалавекам, да? Калі разважаючы над Божым словам, карыстаючыся з тых дароў Божай ласкі, сакраментаў, да? Ён спрабуе перайначыць, змяніць сваё сэрца з Божай дапамогай. Вось. І, вядома, свята — гэта той момант, калі мы ўжо вось перажываючы, углядаючы ў прыклад Хрыста, перажываем гэтыя вялікія таямніцы, і ў сувязі вось з тым перыядам, які папярэджвае, да, ён павінен стварыць у нас вось такую, тое, што у хрысціянскай традыцыі называецца цнотай, дабрадзейнасцю, да, каб, так як кажаце, каб не толькі ў часе гэтага свята, да, мы былі больш адкрыты на іншага чалавека, да, былі здольныя да прабачэння, але гэтае свята яно мела працяг у нашым жыцці. Ось таму святкуем. Да, таму ось у традыцыі маем столькі святаў, і кожнае з іх ось як бы дапамагае нам вярнуцца зрэшты да гэтай падзеі. Ну, калі ўжо казаць пра нашу хрысціянскую традыцыю, кожная нядзеля, ось так як гэта прыгожа гучыць на рускай мове. Кожны першы дзень тыдня называецца воскресенье. Нядзеля, да, гэта маленькая Пасха, ось якая нам павінна прыгадваць аб тым, чаму вучыць нас Ісус Христос, да, чаго ён нас вядзе. Таму для каталікоў існуе гэты абавязак, да, у нядзелю быць у касцеле, да, каб спыніцца на пэўны момант, да, затрымацца, адставіць свае штодзённыя справы, якія нікуды не ўцякуць. Ось, але чалавек набывае вось моц таго духа, вяртаючыся пазней да сваіх спраў, дзякуючы якой ён можа пазней крыху інакш, паглядзеўшы на сваё жыццё, атрымаўшы тую духоўную моц, зрабіць лепш тое, што ён павінен зрабіць. А як вось, дарэчы, вы ставіцеся да вернікаў, якія кажуць, напрыклад, мая вера, яна ў душы, і, ну, я не магу і не маю жадання там кожную нядзелю хадзіць у касцёл ці ў царкву, што я веру ў душы, і гэтага дастаткова. Вось вашае стаўленне да такіх вернікаў. І ці можна іх назваць вернікамі, дарэчы? У апостала Якова ёсць вельмі прыгожае слово, як бы адказ вось на такі аргумент, дзе ён кажа: «Пакажы мне сваю веру без учынкаў, то я пакажу табе сваю веру з маіх учынкаў». Я думаю, што заўсёды такія людзі маюць яшчэ адзін аргумент, да, на сваё тлумачэнне, што вось, маўляў, тыя людзі, якія прыходзяць да касцёла, вельмі часта, на жаль, так здараецца, можа, жывуць не надта адпаведна сваёй веры, да, і таксама здараецца ўчыніць нейкі грэх, нейкае зло, але гэта не можа служыць апраўданнем для тых людзей, якія не карыстаюць, якія не прыходзяць да касцёла. Гэта момант святкавання. Это момант, які, зноў жа, сімволіка вось гэтага першага дня тыдня заключаецца ў тым, што мы як бы чакаем у гэты дзень прыйсці Езуса Хрыста. Той момант, калі мы зноў жа збіраемся разам як адна сям'я, але ўжо як сям'я людзей ахрышчаных, як адзін касцёл. І калі мы гэтага не здзяйсняем, то фактычна тым самым падкрэсліваем, што мне вера не патрэбная. Да, я калісьці быў ахрышчаны, вось, магчыма, на свята я здзейсніў нейкі абрад, вось, але фактычна ў маім жыцці мая вера не мае нейкага большага ўплыву. І гэта, ну, той так званы практычны атэізм. Нават калі вызнаем веру ў Езуса Хрыста, але гэта вера, яна не пацвярджаецца маім жыццём, то, на жаль, яна, ну, вяртаючыся да слова апостала Якова, яна мёртвая сама ў сабе. Таму само не толькі быць у касцеле, але іншы яшчэ момант, да, які важны, які з'яўляецца ўжо сам па сабе вызнаннем маёй веры, хрысціянскай веры, гэта адпачынак, гэта не адпачынак у нядзелю. Бо, на жаль, нават і сярод веруючых, так званых веруючых, яшчэ сустракаецца той момант, ну, што на нядзелю перакладаемся пераважна нашы хатнія гэтыя справы. Гэта пярэчыць нашай веры.
нават не толькі ўжо хрысціянскай веры, у запаведзях, дадзеных яшчэ калісьці абранаму габрэйскаму народу, святкуй дзень святы. Трэця запаведь, якая нас абавязвае да таго, каб гэты дзень трэба запавет здесь. На жаль, ужо наша размова падыходзіць да завяршэння, але я думаю, нашы тэлегледачы таксама чакаюць ад вас невялічкае караценькае віншаванне з такім цудоўным святам. З прыемнасцю. І у гэтае вялікае свята, якое ўжо праз вельмі кароткі час будзем з вами перажываць, хачу пажадаць перадусім таго Божага святла, з якім прыходзіць да нас уваскрослы Христос. Святла, якое абуджае нашу веру. Каб мы паверылі ў тое, што прыняцце Бога ў сваім жыцці, пабудова нашага жыцця на праўдзе Евангелія, яно з'яўляецца адказам на шматлікія нашы не толькі пытанні тэарэтычныя, але сапраўды дапамагае перамяніць наша жыццё. І таму няхай уваскрослы Христос, які перамог нашу смерць, перамог зло і злога духа, які перашкаджае нам у імкненні да добра, да святасці. Няхай ён, будучы прысутным у нашым жыцці, напаўняе заўсёды вас сваёй радасцю, сваёй ласкай і сваім благаслаўленнем. Усяго вам самага найлепшага. Дзякуй вялікі, што прыйшлі, што знайшлі час з надыходзячым вас святам. Хай ва ўсім шчасціць, усяго добрага. Я думаю, што Раство ўжо не за грамі, мы зноў сустрэнемся ў нашай студыі. І раім паглядзець яшчэ таксама вясёлага чалавека Александра Карэнмана, а потым зноў вернемся ў студыю, бо потым у нас свята працягнецца. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Раз-раз, два-два, звук идет, изображение тоже. Один я стою здесь и попадаю в телек вместе с вами. Меня зовут Саша Каренман. Название рубрики я только что назвал выше. Осталось только познакомиться с теми, кто станет сегодня ее героями. Начнем. Две очень красивые девочки проходили мимо. На самом деле их было больше, но вот эти не такие скромные, как вот те. Не будем показывать пальцем. Как вас зовут? Наташа, Таня. Наташа и Таня. Ну, девчонки, расскажите, чем занимаетесь? Почему такие вот без парней гуляете по Марко-Сити? Ну, мы... Маленькие еще, маленькие. В каком классе? 9. 9? 8. О, 8. А почему в камуфляжном? Ты что, на войну собралась? Да. На войну с чем? С девятиклассницами? Да. Как у вас вообще? Вы в одной школе, нет? Нет. Познакомились где-то так общими... Лучшие подруги с детства. Ого, с детства. Вот говорят, женской дружбы не бывает. Это ложь, да? Да. А если вам понравится один и тот же мальчик, например, я? Не бывать этому, не понравится. Нет, ну ладно, не я, допустим, наш оператор, не бывать этому. Так, ну кто-нибудь красивый, вот этот на велике. Что делать? Как вы будете делить его? Уступлю подруге. Да ладно, велик хотя бы себе заберешь. Девчонки, сегодня у вас замечательная возможность попасть в телек, передать привет своим друзьям. Одно для вас условие, смотрите, у нас есть 3 мишени. Вот, есть тир, стреляем из лука, есть кольцо, туда забрасываем мяч, есть футбольный ворот. Нужно выбрать одну мишень и поразить ее. Что выбираешь? Лук, так, ты? Не знаю, но... Можешь тоже лук? Тоже лук. Ну давай начнем с тебя, ты первая выбрала, держи. Ладно, в телек вы попали в антенну. Давайте посмотрим, как вы сегодня отстреляетесь. Так, стрела. Ой, молодец, почти яблочко. Давай 5, ты попала в телек тоже. Передаю всем привет, родным и близким. Передаю привет бабушке, одноклассникам, моим учителям и всем моим друзьям. А ты попади, дружок, в телек, а ты приходи и в него попади. Хе-хей! В последнее время стало очень популярно носить куртки, потому что холодно на улице. Скажите, как вы к этому пришли? Зима скоро заканчивается, сниму. Ну а борода как-то связана с утеплением или это стиль, имидж? Это имидж. Это имидж. А вот почему? Почему вы решили бороду? Почему не какой-нибудь ирокез? Я не знаю, не проколоть себе все лицо и напичкать туда какие-то железячки. Почему бороду? Борода это менее, так сказать. Затратная штука. Но нужно покупать какие-то специальные средства по уходу за бородой. Да, это воски, это все равно. Самое лучшее средство, я вам сейчас расскажу, по уходу за бородой, это женщина. Вот я сразу говорю, она вам будет ее там
наглаживать, да? Вот любят женщины мужчин с бородой? Ну, скорее это зависит от вкуса, от их опыта. Например, целоваться, наверное, щекотно им. У вас не было такого, что вот вы поцеловали девушку, да, а потом у нее здесь все красное? Нет, такого не было. А когда она покушала борща, а потом вы ее поцеловали? Неаккуратно. Ну, как вас зовут? Олег. Олег, скажите, пожалуйста, вот вас не путают с каким-нибудь байкером, например? Нет, скорее всего, как обычно, стереотипы. Это бомж, террорист, либо... Ну да, байкер. Но это очень редко. Очень редко, да? Священник. Да, понятно. Но списочек такой не совсем обычный. В любом случае, я абсолютно нормально отношусь к людям с бородой, но дети вас боятся. Вы вот можете понаблюдать. Ваша задача поразить эти ворота. Вот, все просто, вы попали в телек. Я вас поздравляю. Передаю привет моему брату Артему, если ты смотришь, привет его жене Антонине, своей девушке Анастасии, маме, папе. Всем всего хорошего, спасибо. Хорошего по чуть-чуть. Мал золотник, но дорог. Лучше, меньше, но лучше. Я так себе, друзья, в поговорках, в общем, все они гласят о том, что нужно вовремя остановиться. На сегодня рубрика «Игра «Попади в телек» заканчивается. Всем пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Шановні телеглядачі, ми знову зичимо вам щастя, здоров'я і кохання і сустрэнемся на свяце і прамой трансляцыі. Ну, яшчэ раз павіншую ўсіх вернікаў і нагадваем, што тэлеканал Віцебск будзе весці прамую трансляцыю пасхальнай вігіліі 26 сакавіка о 21 гадзіне і 27 сакавіка ў паўторы о 10 гадзіне раніцай. Ну, а жадаем вам добрага святочнага вечара і пабачымся. Канешне, і для вас сёння граў і будзе яшчэ граць цудоўны гурт Талітха Кум з касцёла Святой Барбары. Всяго добрага, пакуль. Ты есть тут, славлю я тебе, ты приходишь у хвале. Твоя моц над усіми ёсць і пануеш у хвале. Приходзіць то, чаго не бачылі яшчэ. Калі прыходзіш, атмасфера лепее. Час, каб кожны з нас сэрцам всім спявалось так. Хай цяпер праславлення песень мацней зайграе, чым усё навокал. Імя тваё крычаць хачу, цябе хвалю. Хай цяпер прославлення песень мацней зайграе.